У сістэме Александра Лукашэнкі людзі ў пагонах заўсёды займалі асаблівае месца. У апошнія гады іх функцыі выйшлі далёка за рамкі забеспячэння правапарадку ў дзяржаве, па сутнасці пераўтварыўшы сілавыя структуры ў разнастайныя карныя органы. Больш за тое, былыя генералы пачынаюць займаць усё больш цывільных пасад, бо ў спецыфічным светапоглядзе Лукашэнкі заслугоўваюць большага даверу за звычайных чыноўнікаў. У нашым відэа мы раскажам пра 10 найбольш важных сілавікоў па стане на лета 2025 года, а таксама вызначым сярод іх таго, хто нечакана стаў фаварытам Лукашэнкі ў апошні час. Дмітрый Шахраев. Дмітрый Шахраев не публічны сілавік, які амаль 8 гадоў узначальвае адно з ключавых ведомстваў службу бяспекі Лукашэнкі. Яна з'явілася ў 1994 годзе на базе спецпадраздзялення КДБ «Альфа» і міліцэйскага ўпраўлення дзяржаўнай аховы. За час свайго існавання штат структуры, якая ахоўвае Лукашэнку і яго сям'ю, вырас да 1000 чалавек. Прапарцыйна растуць і расходы гэтай службы. У 2023 годзе на яе патрацілі амаль 51 мільён рублёў. Пра Дмітрыя Шахраева, які са снежня 2017 года з'яўляецца галоўным целаахоўнікам Лукашэнкі, вядома няшмат. Нідзе няма ягонай падрабязнай біяграфіі. Вядома, што пасля школы ён адвучыўся ў гандлёвай прафтэхвучэльні на прадаўца харчовых тавараў. Як пасля гэтага Шахраев апынуўся ў службе бяспекі прэзідэнта, невядома. Да свайго апошняга прызначэння ён быў намеснікам кіраўніка гэтай структуры і працаваў пад кіраўніцтвам Андрэя Паўлючэнкі. Андрэй Паўлючэнка. Яшчэ адзін топ-сілавік, пра якога мала што вядома, але які кіруе найважнейшым ведомствам, гэта Андрэй Паўлючэнка. Былы кіраўнік службы бяспекі прэзідэнта сёння ўзначальвае аператыўна-аналітычны цэнтр, спецслужбу, якая кантралюе ў Беларусі інтэрнэт і абараняе сайты ды сістэмы дзяржорганаў ад кібератак. Гэтая структура з'явілася яшчэ ў тыя часы, калі памочнікам Александра Лукашэнкі па пытаннях бяспекі быў яго старэйшы сын Віктар. І сёння аператыўна-аналітычны цэнтр гэта самая закрытая структура Лукашэнкі, бо нават пра яго ахову час ад часу здымаюць сюжэты для тэлеканалаў, але дзейнасць ведомства Паўлючэнкі улады намагаюцца максімальна засакрэціць. У задушэнні пратэстаў 2020 года супрацоўнікі ААЦ прамога ўдзелу не бралі, але ж кіраўнік арганізацыі сыграў тады важную ролю. Менавіта Андрэй Паўлючэнка быў сярод тых сілавікоў, хто на наступны дзень пасля прэзідэнцкіх выбараў выставіў ультыматум Святлане Ціханаўскай: альбо яна з'язджае, альбо сядае ў турму. Ён жа разам з Мікалаем Карпянковым і намеснікам міністра ўнутраных спраў Геннадзем Казакевічам апрацоўваў пасля затрымання Марыю Калеснікаву. Ёй пагражалі зламаць пальцы і надоўга пасадзіць у турму. У выніку апазіцыянерка, якая адмовілася з'язджаць з Беларусі, атрымала 11 гадоў калоніі, а ейны кат Паўлючэнка працягвае кіраваць ААЦ. Васіль Герасімаў. Гэты крыху пацешны з выгляду чыноўнік кіруе намінальна не сілавым ведомствам і не мае ніякага звання. Аднак камітэт дзяржкантролю ва ўмовах сённяшняй Беларусі гэта асаблівы інструмент у наборы Лукашэнкі, які створаны для пераследу і ціску не толькі грамадзян і бізнесу. У прыватнасці менавіта КДК заводзіў крымінальныя справы за данаты, якія дзяржавай трактуюцца як фінансаванне экстрэмісцкай ці тэрарыстычнай дзейнасці. Васіль Герасімаў стаў галоўным кантралёрам краіны пасля пераводу Івана Церцеля ў кіраўнікі КДБ і на 5-й год сваёй працы нечакана пераўтварыўся ў любімчыка Лукашэнкі. Адчуваючы гэта, старшыня КДК дазваляе сабе публічна спрачацца і крытыкаваць іншых чыноўнікаў у прысутнасці начальніка. На адной з нарад расчырванелы Герасімаў ледзь не сорвался. Вот у меня с собой куча бумаг, где один государственный орган разъясняет с точностью да наоборот. В одном месяце он разъясняет так, в другом месяце он разъясняет уже наоборот. В одной области разъясняют так, в другой области совершенно по-другому. Замы даже в одном государственном органе могут разъяснять по-разному. Это прямой путь коррупции. Если каждое должностное лицо в государстве начнет подписывать бумаги субъектам хозяйствования, и мы обязаны будем это руководствоваться, будут подписывать все, что надо. Падчас наведвання Лукашэнкам горна-узбагачальнага камбіната пад Любанню галоўны кантралёр Беларусі не пасаромеўся пайсці на віцэ-прэм'ера Снапкова. Ну что, Головатый закончит к концу года? Ну, отставание сейчас есть. Есть и по стройке, есть и по поставкам оборудования.
но говоря о том, что меня беспокоит, что они в угоду срокам с деньгами относятся достаточно вольно. Ну а Слабков куда смотрит с Я министром? такую задачу поставил. Сроки первичные. Когда А принимают- как сроки первичные? За бешеные деньги? Александр Григорьевич, чем быстрее сделаем, тем быстрее... Не, окупим. подожди, а зачем деньги платить? Ну, вешенных нету. Тут Ну, вопрос как, спорный. он же Ну, считает вопрос деньги. спорный. Есть серьезные переплаты. Во-первых, мы внесли в распоряжение не выборочный контроль, а постоянный. Ну, Сделки это по вы миллиону вдвоем за долларов, каждый это- рубль ответите потом. Александр Григорьевич, ответьте. А нядаўна высветлілася, што беларусы павінны падзякаваць Васілю Герасімову за вяртанне бульбы на паліцы крам, бо той радыкальным спосабам раскрыў змову супраць Лукашэнкі. Не забывать все время, что у нас ах, плохо, бульбы не хватает, еще чего-то. Всего хватает у нас. Когда проверил комитет госконтроля некоторых деятелей, оказывается, в политике было дело. Бульбы хватало. Ну, где-то придержали, чтобы показать, что вот президент в ценообразование вмешался, поэтому вот результат. А когда он с наручниками пришел на стол, положил, бульба появилась. Акрамя дэфіцыту гародніны, Герасімову даводзіцца разбірацца ў падзяжы жывёлы, меліярацыі, нават з пякарнямі ў гіпермаркетах, якія перашкаджаюць дзяржаўным хлебазаводам. 49-гадовы чыноўнік стаў універсальным салдатам Лукашэнкі і, падобна, можа хутка пайсці на павышэнне. Іван Церцель. Зорка Івана Церцеля ўзышла ў чэрвені 2020 года, калі Лукашенко прызначыў яго кіраўніком камітэта дзяржаўнага кантролю. Ужо праз 2 тыдні ведомства Церцеля затрымала Віктара Бабарыку разам з сынам Эдуардам. Менавіта дэпартамент фінансавых расследаванняў КДК раскруціў гісторыю са злачыннай схемай топ-менеджераў Белгазпромбанку, на чале якой нібы стаяў Бабарыка. Бабарыка задержан в связи с тем, что являлся непосредственным организатором и руководителем противоправной деятельности, попытался воздействовать на свидетелей, скрыть следы ранее совершенных преступлений и буквально на днях снять крупную сумму денег с подконтрольных ему счетов. А ў вечар затрымання Бабарыкі, які відавочна быў фаварытам прэзідэнцкай гонкі, Церцель разам з тагачасным міністрам замежных спраў Уладзімірам Макеем правёў сустрэчу з заходнімі дыпламатамі. Яе ўдзельнікі адзначылі, што кіраўнік камітэта дзяржкантролю адчуваў сябе на ёй гаспадаром і паводзіў сябе даволі жорстка. Яшчэ праз месяц ліст з КДК стаў падставай для Лідзіі Ярмошынай адмовіць Бабарыку ў рэгістрацыі кандыдатам на выбарах. Пасля якаснай спецаперацыі па знішчэнні палітычнага конкурэнта Лукашенко вярнуў Церцеля ў яго роднае ведомства КДБ, але ўжо не намеснікам, а кіраўніком. Прычына адстаўкі былога старшыні КДБ Валерыя Вакульчыка не называліся, але асноўных версій было дзве. Першая – гэта гісторыя з расійскімі вагнераўцамі, якіх затрымалі ў беларускім санаторыі. Тады Лукашенко ўсур'ёз спалохаўся і пэўны час лічыў, што расіяне адмыслова заслалі сваіх баявікоў перад выбарамі. Другая версія – гэта тое, што спецслужбы не змаглі прадухіліць ці папярэдзіць масавыя пратэсты. Вось ужо амаль 5 гадоў Іван Церцель займае адну з ключавых пасад у беларускай сістэме. КДБ за гэты час паспеў заявіць аб прадухіленні шматлікіх тэрактаў на тэрыторыі Беларусі і некалькіх замахаў на Лукашэнку. Праўда, большасць з іх былі справакаваныя самімі спецслужбамі ці ажыццяўляліся пад іх пільным кантролем. Паралельна былыя ідзейныя чекісты з'явіліся на кіроўных пасадах ва ўсіх буйных дзяржаўных і прыватных установах. Там яны займаюць пасады намеснікаў па бяспецы і кадрам і займаюцца чысткамі нелаяльных работнікаў. Калі расіяне напалі на Украіну, Іван Церцель быў адным з нешматлікіх сілавікоў, хто выступаў за тое, каб падтрымаць акупацыйныя войскі і беларускімі абмежаваным кантынгентам сіл спецыяльных аперацый. Наогул каталіка і ураджэнца вёскі на самай мяжы з Літвой называюць адэптам вялікай Расіі, які знаходзіцца пад моцным уплывам агентурнай інфармацыі, якая паступае ад ФСБ і ГРУ. Восенню 2022 года Церцель прагназаваў хуткую кульмінацыю ваенных дзеянняў ва ўкраіне, а таксама пужаў беларусаў замежным уварваннем, што давала падставы для зачыстак у прыгранічных раёнах. Падобна старшыня КДБ за гады працы намацаў балючыя кропкі Лукашэнкі, націскаючы на якія ў яго атрымалася пашырыць свой уплыў на яго. Апошнім часам галоўны КДБшнік Беларусі прысутнічае побач з Лукашэнкам і на важных сустрэчах з замежнікамі. Напрыклад, ён быў на перамовах са спецпрадстаўніком прэзідэнта ЗША Кітам Келагам, пасля якіх быў вызвалены Сергей Ціханаўскі.
Іван Кубракоў. У самыя гарачыя месяцы 2020 года Іван Кубракоў кіраваў мінскай міліцыяй, пасля чаго ў канцы кастрычніка Лукашенко прызначыў яго міністрам унутраных спраў. Пратэстоўцы адразу адчулі змены. Затрыманыя пасля чарговага нядзельнага марша атрымалі не суткі на Акрэсціна, а крымінальныя справы. Новага міністра, у адрозненне ад папярэдніка Караева, абсалютна не хваляваў імідж беларускай міліцыі. Тая канчаткова ператварылася ў карны орган са шматлікімі адгалінаваннямі у выглядзе АМАПа, унутраных войскаў, губазіка і спецпадраздзяленняў, якіх з гадамі становіцца толькі больш. У сваіх тэлеграм-каналах сілавікі публікавалі відэа жорсткіх затрыманняў і здзекаў зарыштаваных, а таксама прымушалі іх агаворваць саміх сябе. Гэтая практыка спынілася толькі некалькі месяцаў таму, але міліцыянты паставілі на паўзу не катаванні, а іх апублічванне, бо зразумелі, што гэтым дапамагаюць журналістам высвятляць асобы затрыманых. Пры Кубракове здарыліся адразу некалькі маштабных правалаў міністэрства. У руках апазіцыі апынуліся злівы размоў сілавікоў, а таксама многія базы даных. У тым ліку і самае каштоўнае – пашпартнае. У любой іншай краіне гэта б каштавала міністру не толькі пасады, але і свабоды. Але Лукашенко не мяняе адданага кіраўніка, хаця неаднаразова яго публічна крытыкаваў па іншых нагодах. Вы что, забыли, что в 2020 году было? Или здесь 3/4 сидит людей, которые рады, что произошло в 2020 году, и хотят повторения пройденного? Запомните, это не получится. У меня достаточно сил и средств, и тех ребят, которые станут рядом, и мы снесем головы любому, кто сегодня хочет нарушить мир и покой в нашей стране. Акрамя таго, Кубракоў атрымаў за прысуд шматдзетнай жанчыне, якая забіла мужа агрэсара. Адметна, што за палітычныя рэпрэсіі Лукашенко сваіх генералаў ніколі не распякае. Преступление совершила в ходе ссоры на почве неприязненных отношений с мужем, нанеся ему один удар ножом в область груди. В день преступления потерпевший хватал свою жену за одежду, бросал на пол, разбил голову, вырывал из рук телефон, не давал сделать звонки для обращения за помощью и покинуть квартиру. После совершения преступления скорую помощь вызвала сама, до ее приезда оказывала мужу первую медицинскую помощь. Так зачем ее вообще посадили, если она защищала саму себя? Если муж издевался над ней. Ну, вот это как один пример. Ну, так вот, поэтому нам надо принципиально с каждым человеком разбираться, а не чохом их освобождать или наказывать. Вообще нечего было сажать ее. Апошнім часам міністр унутраных спраў знайшоў для сябе новую задачу. Ва ўмовах дэфіцыту працоўнай сілы яго ведомства ладзіць рэйды і шукае дармаедаў. Тых, каго дзяржава лічыць незанятымі ў эканоміцы, выклікаюць на прафілактычныя размовы ў міліцыю і нават выстаўляюць ультыматум, пагражаюць суткамі, калі людзі не знойдуць працу. Мікалай Карпянкоў. Мікалай Карпянкоў сёння з'яўляецца намеснікам міністра Івана Кубракова і з лістапада 2020 года камандуе ўнутранымі войскамі. Гэта, па сутнасці, асобная армія са зброяй і спецтэхнікай, накіраваная не на абарону ад знешняга ворага, а для разгону акцый пратэсту, аховы рэжымных аб'ектаў і канваіравання зняволеных. Карпянкоў доўгі час даказваў сваю прыхільнасць Лукашэнку, у тым ліку і асабіста, бо з сярэдзіны 90-х да пачатку нулявых ён працаваў у службе бяспекі Лукашэнкі і быў яго асабістым ахоўнікам. Перад выбарамі 2006 года Мікалай Карпянкоў персанальна затрымліваў кандыдата ў прэзідэнта Александра Казуліна. Праз 4 гады пра збіццё ім жа расказваў Уладзімір Някляеў. Нягледзячы на ўсе заслугі, да восені 2020 года кар'ера Карпянкова паступова рухалася да фіналу. Галоўнае ўправленне па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй, якім ён кіраваў, неаднаразова трапляла ў скандалы. Адзін супрацоўнік губазік уваходзіў у склад наркакартэля, а другі скраў са службовага сейфа $270 000 і ўцёк за мяжу. Пасля гэтага хадзілі чуткі нават пра расфармаванне ведомства. Але 6 верасня 2020-го Мікалай Карпянкоў прамяняў святкаванне свайго 52-го дня нараджэння на разгон маршу апазіцыі. Разам са сваімі падначаленымі, якія знешне нагадвалі не супрацоўнікаў міліцыі, а вулічных гопнікаў, палкоўнік ганяўся за пратэстоўцамі, а ў якасці асабістага прыкладу разбіў дубінкай шкляныя дзверы кавярні ў цэнтры Мінска, дзе хаваліся людзі. Пасля гэтага губазік выйшаў на авансцэну палітычных рэпрэсій, а Мікалай Карпянкоў стаў адным з найбольш медыйных сілавікоў. Ён пагражаў пратэстоўцаў, якіх называў востракапытнымі, ужываннем зброі, што іх адселяць у спецыяльныя лагеры за калючым дротам.
Мы проявляем гуманизм. Это вы фашисты, а не мы фашисты. Поэтому если где-то происходит задержание, и оно кажется со стороны, что оно очень жесткое, на самом деле это не так. Пасля ў сеціве з'явіліся злівы размоваў, у якіх Карпянкоў хваліўся падначаленым, што Лукашенко выдаў яму карт-бланш на гвалтоўнае задушэнне пратэстаў і выкарыстанне огнестрельной зброі. Главой государства, мы прикрыты со всех сторон в плане применения оружия, даже если мы найдем выступать по поводу государства. Бездумно, говорит, сразу, говорит, конечно, завтра боевого оружия купить не надо. Надо, говорит, дать возможность, в принципе, человеку шанс вот в этой ситуации, чтобы он осознал. Ну, а если нет, тогда получается, уже рубануть. У выніку замест пенсіі кіраўнік Губазіка пайшоў на павышэнне. Яго прызначылі на генеральскую пасаду камандуючага ўнутранымі войскамі. У 2022 годзе Карпянкоў чакана падтрымаў напад на Украіну, а праз некаторы час пранікся сімпатыяй да ПВК «Вагнер». Калі пасля няўдалага мяцяжу Евгена Прыгожына найміты аселі ў Беларусі, то беларускі генерал пачаў ездзіць да іх у лагер і насіць шаўрон з сімволікай адыёзнага фармавання. Захапленне «Вагнерам» працягвалася да мінулай зімы, пакуль на гэта не звярнуў увагу Лукашенко. Но что меня удивило, это мне вагнеровцы рассказали. Я не преувеличиваю их роль. И всегда министра и других, тут некоторых, которые на экране практически с вагнеровцами каждый день. Ах, Вагнер, ах, Вагнер. Молодцы, ребята, спасибо, рассказали нам об опыте военных действий. А все остальное наши офицеры знают не хуже. Одни и те же академии заканчивали. Тады ж з'яўлялася інфармацыя пра тое, што Карпянкоў хацеў ператварыць унутраныя войскі ў асобную структуру па прыкладзе Расгвардыі. То бок зрабіць так, каб камандуючы падпарадкоўваўся не міністру ўнутраных спраў, а наўпрост Лукашэнку і фактычна заняць пасаду роўную міністэрскай. Хадзілі нават чуткі, што праз гэта ўзнікла пэўнае напружванне паміж міністрам Кубраковым і яго надта актыўным намеснікам. Аднак структура міністэрства ўнутраных спраў засталася ранейшай, а абодва генералы на сваіх пасадах. Хоць Карпянкоў ужо дасягнуў пенсійнага ўзросту, Лукашенко не адпраўляе яго ў адстаўку. Падобна адыёзнага і звышлаяльнага генерала замяніць няма каму, ды і сам ён не імкнецца на адпачынак. Александр Вольфович. У цяперашняй рэдакцыі Канстытуцыі Беларусі ёсць два варыянты развіцця падзей у выпадку смерці Лукашэнкі. Калі ён памрэ натуральнай смерцю, то да наступных выбараў яго паўнамоцтвы мусяць выконваць старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова. Аднак у выпадку забойства ў краіне тэрмінова ўводзіцца надзвычайны ці нават ваенны стан, а ўлада на нявызначаны час пераходзіць да Рады бяспекі. Гэта калектыўны орган, у які ўваходзяць члены ўрада, спікеры абедзвюх палат парламента і кіраўнікі сілавых структур. Генеральным сакратаром Рады бяспекі са студзеня 2021 года з'яўляецца Александр Вольфович. Гэтага патомнага вайскоўца таксама лічаць аматарам рускага свету, які выступаў за ўдзел Беларусі ў вайне ва Ўкраіне. Так гэта ці не невядома, але дакладна можна сказаць, што Вольфович у гэтым канфлікце выступае адназначна на баку Расіі. У прыватнасці беларускі генерал быў упэўнены, што трагедыя ў Бучы гэта фейк, а таксама абураўся таму, што украінцы абстрэльвалі расійскіх вайскоўцаў, якія адступалі з Кіеўскай і Чарнігаўскай абласцей. Ад імя Рады бяспекі Беларусі ў дзяржсмі публікаваліся заявы, у якіх выказвалася падтрымка Расіі ў, цытата, «цяжкай, вымушанай і апраўданай миссии по обороне русских людей на Донбассе. А сам Вольфович сыпаў пагрозамі заходнім суседкам. У выніку генерал дагаварыўся да таго, што назваў савецкае ўварванне ў Афганістан змаганнем супраць экстрэмізму. Александр Вольфович займае важнае становішча ў іерархіі беларускіх сілавікоў. Аднак калі Церцель, Кубракоў і Карпянкоў змагаюцца пераважна супраць унутраных ворагаў рэжыму Лукашэнкі, то дзейнасць дзяржсакратара Рады бяспекі адваротная. Ён займаецца стварэннем нацыянальнага апалчэння і войскаў тэрытарыяльнай абароны, а таксама радуецца размяшчэнню ў Беларусі расійскай ядзернай зброі і спрабуе пераканаць усіх, што Лукашэнку таксама дазволяць ёй карыстацца. Віктор Хренін.
Міністр обороны Беларусі Віктор Хрэнін заняў сваю пасаду ў 2020 годзе, але яшчэ да ўсіх гарачых падзей у студзені. А ўжо ў жніўні таго ж 20-го, калі да разгону пратэстаў далучалі вайскоўцаў сіл спецыяльных аперацый, Хрэнін на закрытай нарадзе даводзіў падначаленым, што яны мусяць выканаць любы загад, незважаючы злачынны ён ці не. Асабліва ж тады міністра абурыла, што пратэстоўцы збіраліся каля стэлы Мінск горад-герой і музея Вялікай Адчыннай вайны. Мы не можем сегодня спокойно смотреть, как под флагами, под которыми фашисты организовывали массовые убийства белорусов, русских, евреев и других национальностей, в этих священных местах проходят акции. Мы этого допустить не можем. Напярэдадні пачатку поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне Віктор Хрэнін даваў слова афіцэра свайму украінскаму калегу Аляксею Рэзнікаву, што ўварвання з беларускай тэрыторыі не будзе. А ўжо праз некалькі дзён ён ізноў выйшаў на сувязь і запатрабаваў ад міністра абароны Украіны безагаворачнай капітуляцыі. Аднак гэтага не адбылося, што прывяло да з'яўлення на паўднёвай граніцы Беларусі шэрагаў бетонных пірамід. Гэтыя арыгінальныя і бессэнсоўныя ва ўмовах рэальнай вайны абарончыя ўмацаванні у народзе празвалі лініяй Хрэніна. Калі 9 мая 2023 года Лукашэнку падвяло здароўе і ён не змог выступіць з прамовай на плошчы Перамогі, гэта за яго зрабіў якраз міністр абароны. Уважаемый товарищ президент, жители и гости Белоруссии, дорогие ветераны, товарищ главнокомандующий вооруженными силами, позвольте по вашему поручению высказать позицию военных людей о неприходящем значении Великой Победы и охарактеризовать военно-политическую обстановку вокруг Беларуси. А праз месяц Хрэнін падарыў Лукашэнку ядерную бомбу, правда, сувенирную. Ой, бомбу привез, а? Так точно, товарищ президент. Вручить символичную первая ядерная бомба, которая была изобретена в 1949 году в Советском Союзе. Так это старая. Так точно. Современная по-другому смотрится. Я потом расскажу, товарищ президент, как они чем отличаются и выглядят. Это уже, ну вот, чтобы символично было, что это у нас все. Копия, находится. да? Это копия первой самой ядерной бомбы, которая была изобретена в Советском Союзе. Пусть наши враги не думают, что мы тут символизмом занимаемся. Апошнім часам міністр абароны ўсё часцей пачаў трапляць пад крытыку свайго начальніка. Лукашэнку вельмі турбуе, што на сілавы апарат сыходзіць занадта шмат грошай. Тым не менш, пазіцыі безамбітнага Хрэніна пакуль што выглядаюць непахіснымі. Андрей Швед. Доўгі час генеральны прокурор Андрей Швед быў любімым сілавіком Лукашэнкі. У 2011-м менавіта Швед узначальваў следчую групу, якая расследавала тэракт у мінскім метро. Пасля гэтага ён доўгі час кіраваў камітэтам судовых экспертыз, які незадоўга да таго вылучылі ў асобную структуру. У верасні 2020 года Лукашенко прызначыў Андрэя Шведа генеральным прокурорам Беларусі, асабіста прыехаў, каб прадставіць яго падначаленым. Менавіта ў той дзень прогучала крылатая фраза, якая апошнія гады вызначае ситуацию в Беларуси. Вы образованные люди. И вы думаете, я не призываю вас спасти государство в нарушение закона. Хотя, когда осуществляется практически наглая интервенция, как я ее называю, извне, и она подогревается изнутри и руководится извне, вы знаете, там иногда не до законов. Адразу пасля прызначэння Швед заняўся чысткамі ў сваім ведомстве, а пасля прыгразіў рэпрэсіямі ўсім праціўнікам рэжыму Лукашэнкі. Менавіта генпракуратура ўзялася расследаваць забойства Романа Бандарэнкі, але зрабіла ўсё для таго, каб справа заглохла. З часам жывых беларусаў генералу Шведу аказалася мала, таму ён узяўся і за мёртвых. У верасні 21 года ён завёў крымінальную справу за геноцид беларускага народа падчас Другой сусветнай вайны, што пасля вылілася ў прыняцце адпаведнага закона. Генпракуратура стала праводзіць раскопкі, патрабавала ад іншых краін кампенсацый і завочна асудзіла некалькіх ужо памерлых пасобнікаў нацыстаў. Сам Андрей Швед за пару год напісаў некалькі кніг па генацыдзе, за што нават атрымаў літаратурную ўзнагароду. Прычым генпракурор усяляк спрабаваў звязаць гісторыю з палітыкай і на вокладку аднаго з выданняў паставіў фота з пратэстаў жніўня 2020 года.
Увесь час на сваёй цяперашняй пасадзе швед застаецца актыўным праціўнікам вызвалення палітвязняў, а камісія па вяртанні, якую ўзначальвае генпракурор, не тое, каб асабліва спрыяе прыезду беларусаў на радзіму. Дмітрый Гара. Сённяшні старшыня следчага камітэта з'яўляецца выхадцам з КДБ. Там ураджэнец Тбілісі Дмітрый Гара адпрацаваў 26 гадоў і даслужыўся да начальніка следчага ўпраўлення. У снежні 2019 года Гару прызначылі намеснікам генеральнага прокурора Беларусі. У жніўні 2020 года менавіта ён узначальваў міжведамасную камісію, якая мелася праверыць факты гвалту сілавікоў і даць ім прававую ацэнку. Але ні пра пасяджэнні, ні пра нейкія дзеянні гэтага органа нічога не вядома. Падобна, іх і не было, бо ўжо ў сакавіку наступнага года Дмітрый Гара быў павышаны да старшыні СК Беларусі і атрымаў ад Лукашэнкі звання генерал-майора юстыцыі. Калі генпрокурор швед прыдумаў судзіць памерлых, то Дмітрый Гара з'яўляецца ініцыятарам так званай спецвытворчасці, то бок завочных судоў над палітычнымі праціўнікамі. Яны з'яўляюцца квінтэсэнцыяй прававога бязладдзя. Што на іх адбываецца, невядома, абвінавачаным не даюць прысутнічаць на іх па відэасувязі, а прызначаныя зверху адвакаты проста ігнаруюць тых, каго павінны абараняць. Праз працэдуру спецвытворчасці ўжо прайшлі больш за 100 чалавек, сярод іх Святлана Ціханаўская, Павел Латушка і нават комік Слава Камісаранка. Усе яны атрымалі жорсткія прысуды і вялікія тэрміны завочнай турмы. Нядаўна Дмітрый Гара пахваліўся, што з 2020 года па палітычных справах асудзілі больш за 6 000 чалавек. Старшыня СК упэўнены, што гэтую працу трэба працягваць і далей. Акрамя нашых герояў, генеральскія пагоны маюць спікер палаты прадстаўнікоў Ігор Сергіенка і губернатар Гродзенскай вобласці Юрый Караеў, а міністр спорту Сергей Кавальчук доўгі час адслужыў у лукашэнкаўскай службе аховы. Увогуле, пасля 2020 года Лукашэнка ўсё больш давярае былым і дзейным сілавікам, таму яны лагічна атрымліваюць усё больш пасад у яго сістэме. Прычым нават калі Лукашэнка не задаволены сваімі генераламі, то справа ніколі не даходзіць да адстаўкі. Усё ж яго ўдзячнасць за лаяльнасць важыць больш за скандалы і правалы. З іншага боку, усё гэта робіць кіраўнікоў сілавых структур яшчэ больш адданымі і гатовымі да яшчэ большых рэпрэсій, што яны і дэманструюць пры любой магчымасці.